По этим сайтам, каналам пройтись хорошенько. Лукашенко загадаў старшыні КДБ разобраться с телеграм-каналами, с тымі, хто укидывае фейки про памерлую віцеблянку і не толькі, бо сеяць паніку. У 86-м пасля Чарнобыля кіраўнік БССР Слюнькоў разабраўся з акадэмікам Несцярэнкам, які даваў праўдзівую інфармацыю пра Чарнобыль. Яго выкінулі з працы і цягалі ў КДБ, каб не сеяў паніку. Пагражалі пасадзіць, але не пасадзілі, бо ўжо ішла перабудова, але праўду пра Чарнобыль мы яшчэ вельмі доўга не ведалі. У Кітаі, на які гэтак любіць спасылацца Александр Григорович, на самым пачатку распаўсюджвання віруса садзілі тых, хто пра яго пісаў. Паніку спынілі, але вірус, як бачым, спыніць не ўдалося. Сёння ў Брытаніі абвешчана пра надзвычайны пакет эканамічнай дапамогі, і толькі ў Беларусі падвышаюць арэндную стаўку і будуць змагацца з тымі, хто спрабуе звярнуць увагу на небяспеку.